На Белсаті навіны. Коротко пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Дагэтуль не пацвердзіў, што будзе браць удзел у наступных прэзідэнцкіх выбарах, што, праўда, раскрытыкаваў патэнцыйных пераемнікаў. Лукашенко, выступаючы перад студэнтамі БДУІР, заявіў, сярод беларускіх чыноўнікаў няма асобы, якая б мела ўсе неабходныя для прэзідэнта якасці. Ды і чарговы раз нагадаў, прэзідэнтамі не становятся, а нараджаюцца. Все они, кто на виду, обладают уникальными качествами. Уникальными. Гораздо выше, чем у меня, отдельными качествами. И вчера я, допустим, подумал, вот если бы в одном человеке эти качества соединить, вот уникальный бы был человек, идеальный был бы президент. Між іншага, Лукашенко апавіў, што апазіцыйныя лідары за мяжой, імёнаў якіх ён не агучыў, нібыта пішуць яму і тэлефануюць Наталі Эйсман з просьбамі вярнуцца ў Беларусь. Паабяцаў, што працягне памілаванні, згадаў вызваленне палітвязняў Рыгора Кастусёва і Юрыя Зянковіча, ды параіў студэнтам не браць удзелаў у мітынгах. Прынамсі 10 асобаў затрымалі на Гомельшчыне. Да сілавікоў трапілі жыхары Брагіна, Ельску, Лоева, Хойнікаў і Нароўлі. Пра гэта паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». На гэтак званых пакаянных відэа людзі сведчаць, што былі падпісаныя на тэлеграм-каналы, прызнаныя ў Беларусі экстрэмісцкімі, бралі ўдзел у мітынгах або маюць так званыя забароненыя татуіроўкі. Аб працы гомельскія аператыўнікі і АМАП адсправаздачыліся. Выклалі відэа, на якім дэманструюць свае ўварванні ў кватэры і затрыманне людзей з выкручваннем рук на вуліцах. Быць пасярэднікам паміж рэжымам Лукашэнкі і апазіцыяй. Імаверна, гэткую ролю вылучылі былому рэдактару «Нехта» зваршчыку Раману Пратасевічу. Намёк на гэта агучыў міністр інфармацыі Беларусі Марат Маркаў у сваёй праграме на дзяржаўным тэлебачанні. То есть, если от вас придет смс-ка условная там какому-нибудь, не буду называть фамилии, да, людей, которых я лично знаю достаточно давно, то они могут доверять, да, что это пришло именно от вас. Ну, вы знаете, я считаю, что нужно не рассылать смс-ки самостоятельно, а ждать, пока люди сами обратятся. Я понимаю, что, наверное, многие люди как минимум хотели бы не вернуть все назад, а вернуться домой и начать с чистого листа. Если я могу помочь этим людям, то я, безусловно, буду это делать. За мужнасць і рашучасць у змаганні супраць дыктатуры на постсавецкай прасторы Святлана Ціхановская атрымала прэмію Лэнтаса у галіне правоў чалавека. Узнагароджанне адбылося ў Вашынгтоне. Дыктатар, які пры ўладзе так шмат гадоў, не ўспрымаў мяне сур'ёзна. Беларусы ніколі не будуць галасаваць за жанчыну, казаў ён. Але ён не меў рацыі, бо гэта было не толькі пра мяне. Гэта было пра нацыю, якая прагне свабоды, правасуддзя і пераменаў. Сёння я прымаю гэту прэмію не для сябе. Гэта ўшанаванне герою, якія неспынна змагаюцца. Героямі Святлана Ціхановская назвала палітзняволеных і журналістаў, якія працягваюць даносіць незалежную інфармацыю людзям. Апроч дэмакратычнай лідаркі Беларусі ўзнагароду сёлета атрымаў расійскі апазіцыйны палітык Евгений Карамурза. Сярод лаўрэатаў прэміі раней былі Далай-Лама, Гіларі Клінтон, Шымон Пэрэс. Жыхары сталіцы скардзяцца на пагаршэнне стану вады. Верагодна, праблема звязаная з прамываннем часткі вадаправоду пасля ліквідаванай аварыі. Яна адбылася ўвечары і закранула паўднёва-ўсходні раён Менску. Так, конечно, это трэш. Смотрите, что творится. Мінгарвыканкам просяць часова не піць і не карыстацца для гатавання вадою з-пад крану. Пашкоджанне адбылося на магістральным вадаканале ў вёсцы Клімавіча на Меншчыне. Праз гэта ў 3 раёнах сталіцы – Кастрычніцкім, Заводскім і Ленінскім – адсутнічала вада. Дзеля ліквідацыі аварыі сцягвалі адмысловае абсталяванне і службы МНС. Найстарэйшаму працаўніку ў Менску 93 гады. Ён не адзіны пенсіянер, які замест заслужанага адпачынку працягвае хадзіць на працу. Пра гэта распавяла старшыня камітэту працы, занятасці і сацабароны Мінгарвыканкаму Вольга Васілеўская. Адметна, што людзі срэбнага ўзросту захоўваюць аптымізм і доўгі час імкнуцца быць карысныя грамадству. У нашым горадзе ёсць працоўныя пенсіянеры старэйшыя за 90 гадоў. Самаму ўзроставаму 93 гады. Паводле чыноўніцы, у Менску жыве больш за 300 тысяч гараджанаў старэйшых за 65 гадоў. Палова з іх працуюць. Сярэдні памер пенсіі паводле ўзросту пасля абяцанага падвышэння на 5% у кастрычніку мае скласці 852 беларускія рублі.
19 каралеўскіх пітонаў сталі пасажырамі рэйсавага аўтобуса. Мытны камітэт Беларусі выявіў схованку ў транспартавым сродку, дзе і перавозілі змею. Открутив саморезы на панели ступеньки, таможенники извлекли из них 5 пластиковых контейнеров с питонами. Вместе с животными под ступенькой водитель запрятал и 6 манометров весом в 40 килограмм. Аўтобус ехаў у Беларусь з Польшчы. Кіроўца распавяў мытнікам, што перадаць змеяў у Менск яго папрасіў незнаёмец у Варшаве. Кантакты ў адрасата ён, аднак, прадставіць не мог. Цяпер каралеўскія пітоны будуць жыць у менскім заапарку. Гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Падсумавання інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве 20. Заставайцеся з Белсатам.